Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Прывітанне, сябры! Цудоўны горад Магілёў. Стаіць ён на беразе Дняпра і жывуць у ім цудоўныя прыгожыя людзі. І, канешне, традыцыі Магілёва звязаны і з літаратурай, і з мастацтвам. І сёння мы пагаворым з нашай госцяй, якая прыехала з гэтага цудоўнага горада. Вось яе словы. Чалавеку патрэбна мара, яркая, чыстая, светлая, гэткая, каб яе святло можна было ўбачыць праз самыя чорныя хмары жыццёвых нягод. Яна будзе весці наперад і не дасць збіцца з дарогі. А вось такія романтычныя словы напісала моя сённяшняя госця, паэтка, празаік, мастацкі кіраўнік Магілёўскай абласной філармоніі Алёна Беланожка. Вітаю, Алёна Михайловна. Добрый день. Алёна Беланожка – пісьменніца. Нарадзілася ў Магілёве. У 2004 годзе скончыла Магілёўскае дзяржаўнае вучылішча культуры імя Крупскай, а пасля Беларускі дзяржаўны універсітэт культуры і мастацтваў. Працавала рэжысёрам узорнай эстраднай студыі «Вясёлыя ноткі», рэдактарам і метадыстам па культурна-дасугавай дзейнасці Магілёўскага гарадскога цэнтра культуры і вольнага часу. Зараз з'яўляецца мастацкім кіраўніком Магілёўскай абласной філармоніі. Яе творы друкаваліся ў газетах і часопісах, а таксама яна піша песні і мае некалькі кніг прозы і паэзіі. Алёна, ну вось я ведаю, што свой першы верш, так скажам, паэтычны дэбют вы зрабілі, калі вам было 5 гадоў. Так, гэта праўда. Ну, вы памятаеце той вершик? Канешне, Ну, гэта наша сямейная легенда. Ён гучыць як «Людзі ідут, шалом махут». І калі мае бацькі пачулі слова «шалом», яны схапіліся за сэрца і не маглі зразумець, што гэта азначае. «Шалом махут» значыць «шарыкамі машуць». Гэта верш пра першамай. Людзі ідуць, шарыкамі машуць. Ну, як это ў 5 гадоў вы даведаліся, што такое «шалом махут»? Я не ведаю, як гэта атрымалася. Ну, вершы ў маладосці, у юнацтве пішуць многія. Гэта першае каханне, гэта вось нейкія светлыя мары, пра што вы таксама гаварылі. А вось цяпер ужо, калі чалавек, скажам, ну, вы пісьменніца, вы сябра саюза пісьменнікаў, гэта ўжо ў нейкім сэнсе прафесія, гэта ўжо тое, чым чалавек займацца павінен сур'ёзна і ставіцца да гэтага сур'ёзна. Так, гэта праўда. Таму і тэмы абіраюцца больш сталыя, напэўна. І таму, калі так можна сказаць, больш думаеш пра манетызацыю сваёй творчасці. Напэўна, гэта таксама не апошні момант. Я вельмі многа працую з кампазітарамі, мы складаем песні, і гэта таксама асобная справа, асобныя формулы, зусім іншая праца, зусім іншыя метады, не такія, як проста паэзія. Так, свае ёсць правілы. Не всякі верш можна спець, не всякую песню можна расказаць як верш. Гэта правільна. Да таго ж, калі пішам сцэнарыі, паэзія і проза літаратурная, таксама вось частка майго жыцця менавіта сцэнарнае мастацтва. І па маёй працы, па маёй культурнай дзейнасці таксама вось літаратура стала часткай маёй біяграфіі. Ну вось 150 песень, по-моему, на вашым рахунку, так? Крыху больш. Крыху больш нават. І дзе гэтыя песні гучаць? Гэтыя песні гучаць на канцэртных пляцоўках святочных, у радыёэфірах, на тэлебачанні. Некалькі песень знятыя кліпы на іх. Проста гучаць у кампаніях людзей. Але, канешне, асноўная маса ўсё-ткі песень гучыць на святочных пляцоўках. Літаратура – гэта, можа быць, больш камернае мастацтва, скажам, публічнае такое камернае мастацтва, таму што, ну, паэты это некалі збіралі стадыёны там і вялікія залы. Сёння, конечно, для паэзіі месца можа быць меншае, чым для артыстаў эстрады. Но тым не менш, вот як ставіцца да паэзіі, на ваш погляд, вот у Магілёве? Станоўча. Ставяцца станоўча, магчыма, мы не збіраем стадыёны, але калі чалавек чуе, што перад ім паэт, заўсёды адносіцца з павагай.
заўсёды з павагай, таму што жывы паэт гэта нешта незвычайнае. Гэта рэдкасць, сапраўды рэдкі звер. Вось, і таму я бачу зацікаўленасць у вачах людзей, і яны пытаюцца, дзе можна прачытаць, і заўсёды ёсць пытанне, дзе праводзяцца імпрэзы, дзе можна пачуць паэзію, дзе можна пазнаёміцца з іншымі паэтамі, прадстаўнікамі літаратурнай суполкі. Гэта вельмі здорава, я лічу. Ну, вось недавно я чытаў вашы вершы ў часопісе «Маладосць», вось, недавно зусім, а да гэтага вы дэбютавалі таксама ў часопісе «Маладосць». Вот, што змянілася за гэты час, скажем, у вашых адносінах да вершаў і ў вашых стасунках з рэдакцыямі? З рэдакцыямі, не ведаю, напэўна, мы сталі бліжэй, мы ўсе падраслі. Мы ўсе сталі дарослымі. У мяне тэматыка іншая, меней, напэўна, такога надрыву, як гэта бывае ў юнацтве. Ведаеце, такое каханне на надрыве, працятае сэрца. Зараз больш разваг, больш філасофіі, больш звяртаюся да тэмы продкаў, да тэмы культуры сваёй. Мне гэта цікава, гэта моя прафесія, гэта мяне захапляе. Каб сказаць, што змянілася нешта ў адносінах між пісьменнікам і рэдактарам, усё так жа цёпла. Вось вы вучыліся ў Мінску, вот гады праведзеныя ў Мінску, і вы вярнуліся ў Магілёў, свой родны горад. Ну, Магілёў таксама вялікі горад, прыгожы, цудоўны горад. Там жыў Алексей Пісін. І мне, скажем, Алесь Пісьмянкоў вельмі часта расказваў пра Магілёў, да я сам бываў не раз у Магілёве. Ўсё-такі, дзе вы сябе адчуваеце вот на месцы? Дзе ваша душа? У Магілёве, конечно. У Магілёве. Не ведаю, колькі я пыталася адтуль з'ехаць, знайсці сябе ў іншых месцах. Не толькі гэта быў Мінск, гэта была і Варшава, гэта была Ялта. Але заўсёды я вяртаюся дадому. Напэўна, ўсё-такі ёсць там у мяне нейкае наканаванне, якое яшчэ не дарабіла я. Ведаеце, гэта містычнае. Я ўвогуле даволі містычны чалавек. І калі нешта трымае, трэба знайсці, трэба зразумець, чаму ты мусіш быць тут, чаму ты прывязаны да гэтага месца, чаму табе вызначыў нарадзіцца тут. І мой горад вельмі прыгожы і вельмі утульны. Я яго ведаю з маленства, і я бачу, як ён на маіх вачах проста змяніўся і расцвіў. Ведаеце, гэта былі 90-е, а зараз 2021 год, і ён зусім другі. Гэтыя вуліцы, новыя будынкі, ён светлы, ён чысты, хочацца вяртацца, хочацца прывесці сюды гасцей, сяброў і з гонарам гаварыць. Вось, гэта мой горад. У нас быў тут з Магілёва старшыня вашай абласной пісьменніцкай арганізацыі Алесь Казека. І ён вельмі цёпла, дарэчы, і пра вас адгукаўся, і ўвогуле пра жыццё магілёўскіх літаратараў. Так сапраўды вы там сябруеце і часта сустракаецеся? Гэта праўда. У нас вельмі добрая суполка, не самая вялікая ў краіне, але вельмі такая дружная, я б сказала. У нас много мерапрыемстваў праходзіць, і важныя пытанні нейкія мы абмяркоўваем. Напярэдадні з'езда Саюза пісьменнікаў, што б вы хацелі пажадаць вашым калегам, сябрам у Саюзе пісьменнікаў? Зараз я ўсім жадаю здароўя, не толькі пісьменнікам, а ўсім, хто нас бачыць. Гэта важна, беражыць сябе. Па-другое, натхнення. І па-трэцяе, верыць у сябе, верыць у тое, што мы робім, гэта сапраўды важна. Скажыце, Магілёўская абласная філармонія, вы мастацкі кіраўнік філармоніі, гэта важная пасада, скажам. Чым займаецца філармонія, якая дзейнасць і як скіравана гэта дзейнасць на гледачоў, на тых, хто прыходзіць на заняткі, у гурткі, у нейкія мастацкія калектывы і гэтак далей? У нас некалькі накірункаў дзейнасці. Сапраўды, мы працуем і з людзьмі з абмежаванымі фізічнымі магчымасцямі. Напрыклад, для нас гэта таксама важна. У нас пры прадзюсарскім цэнтры працуе студыя, якая называецца «Святло таленту». І вось людзі, якія абмежаваныя фізічныя магчымасці, у іх яны могуць прыходзіць туды займацца вакалам, сцэнічным майстэрствам. І гэта для нас новы крок. Гэта толькі ў гэтым годзе у нас такі праект з'явіўся. Мы праводзім вялікае маштабнае свята «Александрэй збірае сяброў». Мы адказныя выканальнікі гэтага свята ўжо не першы год.
Вось гэта сапраўды для нас важна, гэта рэспубліканскае свята з удзелам прэзідэнта, і мы вельмі старанна да гэтага падыходзім, рыхтуемся. Не за адзін дзень гэта свята робіцца, некалькі месяцаў на гэта ідзе. Таксама у нас ідуць накірункі дзейнасці, звязаныя з дзецьмі. У нас развіваючыя праграмы, музычныя казкі, лектарыйныя мерапрыемствы, знаёмім з музыкай, знаёмім з нашымі мастацкімі традыцыямі. Вось у гэтым годзе мы запусцілі цыкл, які называецца «Казкі і песні роднай зямлі». Вы неяк так прызналіся, што вы марыце пра паўнавартасную кніжку паэзіі, што да гэтага вы яшчэ ідзеце. Якой бы вы хацелі бачыць кніжку паэзіі сваю? Таму што проза у вас ёсць, кніжкі выйшлі, а вось кнігі паэзіі няма? Пакуль яшчэ няма. Я бачу кнігу паэзіі добра ілюстраванай. Я не ведаю, чаму мне падаецца, што дарослая аўдыторыя таксама любіць малюнкі. І вось калі кніга паэзіі яшчэ і аздобленая вельмі добра, і ёсць вельмі добрыя ілюстрацыі, адрасаваныя дарослым, мне здаецца, гэта будзе вельмі якасны прадукт. Але пакуль што я не магу сказаць, што ў мяне дастаткова матэрыялу, каб выдаць зборнік паэтычнага матэрыялу. Не ўсё праходзіць выпрабаванне часам. Зараз я перачытваю тое, што напісана на пачатку маёй літаратурнай дзейнасці, скажам, у 2008 годзе, 2009, і я разумею, што не ўсё адтуль я гатова зараз уключыць у зборнік. Наша апытанка традыцыйная якраз пачынаецца з таго пытання, што, на ваш погляд, значыць любіць сваё? Любіць сваё заўсёды адклікацца, адгукацца цёпла. Ведаеце, калі едзеш за мяжу і гаворыш, што ты з Беларусі, заўсёды ёсць зацікаўленасць нашай культурай, нашым мастацтвам, нашымі нейкімі персанажамі, выбітнымі людзьмі. І вось гэта вельмі важна. Калі б у вас была такая магчымасць, з кім бы з гістарычных выбітных асоб вы хацелі б сустрэцца і пагаварыць? З гістарычных асоб? З Ніколам Тэслай. Я б гаварыла з ім пра тое, як да яго прыходзяць інсайты. Ён жа выдатны проста навукоўца, ён даследчык, ён вынаходнік. І ён заўсёды казаў, што гэта не ён прыдумвае, што да яго гэта аднекуль звыш спускаецца. І вось мне гэта цікава. А якія 3 месцы ў Беларусі, скажам, вы прапанавалі б, дзе можна пабываць і трэба пабываць кожнаму? Вельмі прыгожы горад Гомель. Я проста закаханая ў яго. Калі моя сяброўка прыязджае да сваіх бацькоў, я заўсёды еду ў Гомель, і мы кормім вавёрачак у парку румянцавых паскевічаў. Гэта проста неверагодна. Якія там вавёркі, яны ручныя, вельмі прыгожыя, вось такія пухнатыя. Другое месца – гэта Жыровічы. Жыровіцкі манастыр, мне здаецца, гэта месца сілы, куды кожны чалавек павінен прыехаць і пакінуць свае просьбы. Гэта вельмі асаблівае месца для мяне. І трэцяе месца, я думаю, што гэта, вось я скажу банальна, але гэта Хатынь. Я ўпершыню ў Хатынь трапіла ўжо ў свядомым узросце. І у мяне проста беглі мурашкі па скуры ад таго, што я убачыла, ад той атмасферы, якая там была. Гэта будзе карысна для ўсіх, хто там яшчэ не быў. Апошняе такое пытанне нашай апытанкі, што вы зараз чытаеце і што б параілі пачытаць нашым тэлегледачам? Я зараз чытаю кнігу «Традыцыйная мастацкая культура беларусаў. Гомельскае падняпроўе». У мяне амаль уся гэта серыя ёсць, акрамя віцебскага падзвіння. На жаль, не магу знайсці. Усе астатнія кнігі я сабрала. Што ж, цікава, што мы на кожную пытанку атрымліваем такія цікавыя розныя адказы. Дзякую вам за тое, што вы прыехалі да нас. Хорошых вам святаў, хорошых вам сустрэч і добрых вершаў. Усяго найлепшага. А нашым тэлегледачам я нагадаю, што сённяшняй госцей была пісьменніца з Магілёва Алёна Беланожка. Усяго найлепшага, шчасліва, да сустрэчы.